Кандрат Крапіва – дыпламаваны баран. У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў навогул жа нямнога, а гэты дык дурней дурнога. Не пазнае сваіх варот, відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Такога не страчаў ніколі лбая. Калі няма разумніка другога пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца ды ў сцену, бух, у іншага дык выскачыў бы і дух, а ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз празвалі неяк насмех, а каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран ні мя, ні бэ. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою, і не раўнуся ты са мною. Аб гэтым лепей памаўчы, сказала яму кошка. Каб ты быў разумнейшы трошка, ты розумам раскінуць мог авечым, то бачыў бы, што ганарыцца нечым. Бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран нібы не мя, а любіць гучнае імя.